Вітаю! Пачынаем зборку майго ПК. Спачатку распакоўваем мацярынскую плату. Такая вось прыгожанькая. Затым на плату ўсталёўваем працэсар. Тут важна ўсё рабіць акуратна, бо калі не атрымаецца, далей нічога ўжо можна і не збіраць. Правяраю, ці ўсё на сваім месцы. Супраціў рычага даволі моцны. Трэба проста паверыць у сябе. Далей 32 гігабайта аператыўнай памяці. Усё ідзе гладка, асабліва дзякуючы мантажу, бо на самой справе усталяваць памяць было тым яшчэ выпрабаваннем. Завершваем усталёўкай 1 тэрабайта SSD. Калі хочаце пабачыць поўны працэс зборкі і распакоўкі ўсіх частак, запрашаю вас на мой YouTube канал у панядзелак. Спасылка ў профілі. Буду чакаць.